У Беларусі працягваецца збор подпісаў за вылучэнне кандыдата ў прэзідэнты. Прадстаўнікі ініцыятыўных груп пачынаюць працу о 9 гадзіне раніцы, а для пікетаў выбіраюць шматлюдныя месцы, пляцоўкі побач з гандлёвымі цэнтрамі або прыпынкамі грамадскага транспарту. Нагадаю, цэнтр выбаркам зарэгістраваў ініцыятыўныя групы 8 прэтэндэнтаў. Каб стаць кандыдатамі, кожнаму з іх неабходна сабраць не менш за 100 тысяч подпісаў. Дай Бог, чтобы не было войны и чтобы все люди были здоровы. А так облик страны, конечно, улучшился, и улучшилось отношение к людям и все. Я студент, получается, 5-й курс вот будет. И для меня главное, чтобы вот рабочие места были. Рабочим стало легче намного, и зарплата стала, и работа стала, все. Ну и теперь вот тоже я вот удивляюсь, вот просто любуюсь городом, красивый город наш стал. Пакінуць свой подпіс могуць толькі паўналетнія грамадзяне нашай краіны. Пры сабе трэба мець пашпарт. Усяго ў Мінскай вобласці 100 пікетаў, збор подпісаў за вылучэнне кандыдата ў прэзідэнты працягнецца да 21 жніўня уключна.